Вітаю, паважаныя гледачы. З вами Александр Кнырович і атмасфера. Нягледзячы на надыходны лістапад, тыдзень выдаўся гарачым. Гэта, шчыра кажучы, не дзіўна. Спачатку Літва закрыла мяжу з Беларусю. Потым Польша. Не, пакуль не закрыла, і здавалася, што яшчэ крыху і нават наадварот адкрые. Але нешта, што поўзае і лётае ў паветры, паўплывала і настрой прэм'ера Дональда Туска. Як надоўга? Хто пацярпіць? Пра гэта ў нашым сённяшнім выпуску. А таксама пра вынікі прарыву ў Афрыку. Менавіта пра гэта кірунак узгадаў наш няўдалы падарожнік, зразумеўшы, што Вільня жартаваць не збіраецца. І хутка сабраў нараду. Кажуць, некаторыя чыноўнікі нават супраціўляліся такой ж спешцы. Але давялося справаздачыцца пра тое, як прадаюцца трактары ў ваколіцах Лімпапо і Мадагаскару. Нарэшце з'явіліся або прасачыліся хаця б нейкія лічбы на гэтую тэму. А крыху раней, напэўна, адчуваючы недобрае, гэты Амерыга Веспуччы з'ездзіў у Віцебскую вобласць і там прызнаўся, што баіцца страціць дзяржаву. Я нават неяк здзівіўся такому ўзроўню даверу, такой шчырасці. Ну і яшчэ крыху пра дзіўныя бакі хрысціянства ў Беларусі. Вы здзіўленыя? Маўляў, дзе эканоміка, а дзе Христос? Паверце, яны звязаны. І гэта вельмі цікава. Таму запарце кубачак гарбаты, зрабіце бутэрброд, загарніцеся ў плед, лістапад усё ж, і усаджвайцеся, як мага ямчэй. Гэта атмасфера. І мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі. Літва – усё. Пасля некалькіх выпадкаў часовага спынення працы памежных прапускных пунктаў з літоўскага боку мяжу цалкам закрылі. Пакуль на месяц. Гэта адбылося ў сераду 29 кастрычніка. Прычынай улады Літвы назвалі актыўныя прылёты метэазондамі кантрабандных цыгарэтаў з Беларусі. Беларускія ж улады, як улады, адзін вусаты грамадзянін, выступаючы на ўсегалактычным форуме бяспекі, знайшоў і іншую прычыну. Потым на усялякі выпадак прапанаваў прасіць прабачэння, калі. І, як звычайна, нахаміў краіне суседцы, перад якой нібыта збіраўся выбачацца. Вось паслухайце. Не все сегодня должны были добраться до Минска. Именно такую цель преследовали некоторые наши соседи, провернув эту безумную аферу с закрытием границ. И повод придумали абсурдные воздушные шары даже для такой мелкой страны, как Литва, это мелко. Ідэя ў тым, што гэта змова. І падступная Вільня спрабавала перашкодзіць прыезду ў Мінск высокіх міжнародных гасцей. Але змова разбіваецца аб спіс гэтых самых гасцей. Ушчэнт. Там спрэс-міралюбцы з краінаў Азіі. Напрыклад, прадстаўнікі КНДР ці дружалюбнай вайсковай хунты з М'янмы. Лаўроў зноў жа вядомы пацыфіст. Праз Вільню магла дабірацца толькі адна асоба – міністр замежных справаў Угоршчыны Петр Сіярт. Як думаеце, мяжу закрылі толькі праз яго? Што ж датычыць дробнай Літвы? Яна сапраўды меншая за Беларусь паводле тэрыторыі ў 3 разы, паводле насельніцтва ў 3,5. Але гэта ўсё. Эканоміка Літвы паводле велічыні большая за беларускую. І расце хутчэй, і інфляцыя ніжэйшая. Сярэдні заробак дасягнуў ужо 2300 еўро. У 2,5 разы больш, чым у Беларусі. Насельніцтва Літвы за апошнія 5 гадоў вырасла на 90 000, на 3%. У Беларусі ж яно ўпала на 300 000, або таксама на 3 з невялікім адсоткі, толькі ў мінус. І хто пасля гэтага мелкі? Хіба толькі паводле памеру талій кіраўнікоў. Кантрабанда цыгарэтаў у Літву – устойлівы бізнес. Штогод там канфіскуюць мільёны пачкаў беларускага кантрафакту. Гэта і зразумела. Розніца ў коштах у 3 разы. Ёсць на чым зарабляць. Аднак ёсць падазрэнне, што апошнім часам гэта ўжо не проста кантрабандысты. Здаецца, цяпер у іх ёсць і пасады, і адмысловыя званні.
За 2025 год колькасць зафіксаваных шароў не менш за 500. І праблема нарастае. І калі Лукашенко сцвярджае, што гэта ж яны самі, што хтосьці там гэтыя шары ў Літве сустракае, у мяне пытанне. А ў нас што? Гэтыя людзі, якія купляюць у Беларусі цыгарэты гуртам, потым едуць да мяжы і запускаюць гэтыя зонды з тысячамі пачкаў, яны як сваю дзейнасць афармляюць? Як падаткі плацяць? Самазанятыя ці, можа, ІП? Гэта ж тое самае пытанне, што і з мігрантамі ля беларускай мяжы. Калі беларус наважыцца нелегальна гнаць у Беласток або Тэрэспаль, яго будуць лавіць, і свяціць яму будзе да 5 гадоў сапраўднай калоніі. Тысячы ж мігрантаў з краінаў Азіі і Афрыкі, відаць, набываюць там нейкія шапкі-невідзімкі адмысловыя. Іх беларускія памежнікі чамусьці не бачаць. Вось толькі шапкі гэтыя чамусьці не дзеюць на польскіх памежнікаў. Тое, што эмігранты не проста так штурмуюць мяжу, і балонікі гэтыя не проста так лятаюць, можна заўважыць праз цікавую статыстыку. Як толькі польскі прэм'ер Туз заявіў, што рыхтуецца ў лістападзе у якасці эксперыменту адкрыць 2 пункты пропуску з Беларусю, актыўнасць спробаў нелегальна перайсці мяжу адразу ўпала амаль у 2 разы. Ну вось так, сама сабою. І цяпер, пасля спынення руху праз літоўскую мяжу, шары таксама пачалі лётаць неяк не так актыўна. Гэта ж яны самі так пастанавілі. Праўда? Шкада, што гэтая надзея на адкрыццё мяжы з Польшай пражыла ўсяго пару дзён. Прэм'ер Туск ужо заявіў, што адкладае адкрыццё і будзе ўзгадняць свае дзеі з Літвою. Хто пацярпіць ад закрыцця мяжы? Беларусы, для якіх гэта быў адзін з 3 магчымых шляхоў еўразвяз. Раней іх было 14. У тым ліку і тыя беларусы, хто карыстаўся такім звычным аэрапортам Вільні. Скажыце, ці ён таксама маленькі? Ну, наш жа Мінск-2, ён велічыня, моц, а вось гэты... Так, лічбы гавораць зусім адваротна. За мінулы год праз аэрапорт Вільні прайшло амаль 5 мільёнаў пасажыраў. Праз Мінск-2 менш за 3 мільёны. Дык каторы з гэтых двух маленькі? Здаецца тое, што якраз пад Менскам. Калі ж казаць сур'ёзна, то ад закрыцця мяжы будуць наступствы і для эканомікі Літвы. Якога памеру? Праўладны эканаміст-прапагандыст Аўдонін заявіў, што Літва на 30% залежыць ад транспартава-лагістычных паслуг. А калі дадаць нешта там, дык і ўвогуле ў Літве няма зусім эканомікі, толькі транзіт. І на каго гэта разлічана? Рэальнасць такая. Транспартавы сектар дае літоўскай эканоміцы 14% ВУП. І гэта шмат. Але з беларускую мяжою звязаная толькі траціна гэтага сектара. А калі ўспомніць, што чыгуначны транзіт ніхто не закрываў, то максімальную страту ад поўнага закрыцця мяжы можна ацаніць не больш, чым у пару адсоткаў ВУП. І тое, калі закрыць мяжу на год. Я б сказаў, што беларускай эканоміцы значна больш балюча, перш за ўсё ад страты гонару перад кітайскімі партнёрамі. Але гонар гэты мы ўжо страцілі тады, калі мяжу закрывала Польша. Як надоўга гэтым разам? Залежыць ад спецслужбаў Беларусі. Калі метазонды дзівосным чынам паляцяць у іншым накірунку, то ўсё сапраўды скончыцца 1 снежня. А калі не, то не. Усё вельмі проста. Але ідзём далей. Зразумеўшы, што Літва гэта ўсё сур'ёзна, Лукашенко не ўзяў слухаўку і не патэлефанаваў на ўседу. Куды там? Ён сабраў сваіх чыноўнікаў, каб праверыць, як яны займаюцца Афрыкай. Паведаміў, што некаторыя супраціўляліся, але ён іх пераканаў. Словы гучалі ўсё тыя ж, пра тое, якая перспектыўная яна, гэта далёкая Афрыка, як хутка яна расце, хутчэй за свет у сярэднім, і нараджаюць там прыкметна лепш, чым у Беларусі. Не рэгіён, а Мара Качанавай. Не было прычыны прысвячаць увагу гэтай нарадзе, калі б там упершыню не прагучалі лічбы. Так, звычайна ў дзяржаўных СМІ кажуць пра адсоткі і перспектывы, у лепшым выпадку пра тое, што кудысьці ў далёкую краіну з'ехалі беларускія трактары. Але лічбаў, долараў ці рублёў няма.
Гэта звычайна сакрэт. Што ж прагучала на гэтай нарадзе? Пусть присутствующая меня поправит, но признаков системной работы я пока не вижу. Никто ничего не корректирует ни в планах, ни в методах. Тем временем в текущем году очищенный экспорт без нефтепродуктов, удобрений и спецпродукции составляет меньше четверти от объема поставок. 130 миллионов долларов или четверть. Ну, я только не совсем понимаю, зачем нам очищать это. Это тоже наше производство и наши поставки. Што гэта значыць? Па-першае, што Беларусь прадае краінам Афрыкі зброю. Менавіта яна хаваецца пад паняткам спецыяльнага экспарту. Па-другое, што поспехі на гэтым накірунку вельмі сціплы. Уся Афрыка менш за 2% беларускага экспарту. А калі ўбраць з ураўнення калій, нафтапрадукты і зброю, застанецца толькі палова адсотка. Вось і ўсе поспехі. Затое перспектывы вялікія. Калі вы паглядзіце на рэйтынг краінаў Афрыкі паводле ўзроўню ВУП на чалавека, з улікам цэнаў, паводле пакупніцкай здольнасці, то Беларусь была б там практычна на першым месцы. І мы спрабуем нешта прадаць краінам, што значна у 3-5 разоў бяднейшыя за нас. Там проста няма грошай. У нас была Украіна, што давала 13% экспарту, у 7 разоў больш, чым уся Афрыка цяпер. А яшчэ ў нас быў экспорт Украіны і развязу. У 2019 годзе амаль 6 мільярдаў долараў, а ў 2024 у 5 разоў менш. Тут, у Еўропе, мы страцілі 5 такіх Афрыкаў. І разумеючы ўсё гэта, чыноўнікі сядзелі на стратэгічнай нарадзе вельмі сумныя. І сам Лукашенко пералічваў ужо занятыя краіны Афрыкі, гэтаксама як расійскія генералы чытаюць назвы украінскіх вёсак, без асаблівага энтузіазму, без агеньчыку. Але давайте крыху згорнем міжнародны парадак дня і вернемся ў Беларусь. Літва, Афрыка – гэта ўсё далёка. А вось выжыванне беларускай дзяржавы залежыць выключна ад вёскі. Прынамсі, менавіта пра гэта ў Віцебску заявіў галоўны ратавальнік. Самое главное, почему я болтаюсь постоянно по полям и фермам, как и раньше, моя цель, очень хотел бы надеяться, что и ваша, спасти деревню, сохранить деревню. Не будет деревни, не будет государства. Ну, што сказаць? Вы ведаеце, у якім стане беларуская вёска? І хто яе да гэтага давёў? Я думаю, што вы разумееце, што там дрэнна. Але пытанне, наколькі? За 30 гадоў, з 94 па 2025, колькасць насельніцтва Рэспублікі Беларусь упала на 1 мільён 140 тысячаў чалавек. Сельскае ж насельніцтва скарацілася амаль на 40%. Было 3,3 мільёны, цяпер значна меней за 2. Гэта катастрофа. Асабліва, калі паглядзець крыху бліжэй, у розных вобласцях. У Менскай все не так кепска. Блізкасць сталіцы адчуваецца, але ў Гарадзенскай, Магілёўскай, Віцебскай сельскае насельніцтва скарацілася больш, чым напалову. І можна было б падумаць, што гэта натуральны працэс урбанізацыі, перамяшчэння жыхароў у гарады. Але не. Цяпер у Беларусі доля сельскага насельніцтва 21%. У Літве 31%. У Польшы амаль 40%. Чаму так? Таму што беларуская вёска можа пахваліцца толькі свежым паветрам. Нічога іншага там няма. Розніца ў якасці жыцця паміж горадам і вёскай у Беларусі такая, што адтуль уцякае палова выпускнікоў, якія прыязджаюць на месца паводле размеркавання. Колькасць школаў у Беларусі за 30 гадоў скарацілася амаль удвая. І гэта перш за ўсё сельскія школы. Закрываецца школа, памірае вёска. За 30 гадоў у Беларусі памерла 1700 вёсак. 1700. Не было вайны, чумы або іншай эпідэміі. Проста хтосьці ратуе вёску. І зрабіў з яе месца, адкуль бягуць людзі. І наша улюбёная рубрика «Качанова». Паговорым
пра Бога. Гучыць як жарт, у нас эканамічная перадача, аднак калі я прачытаў наступную навіну, давайте пачытаем разам. У гандлёвым цэнтры аутлета на праспекце Жукава пачалося будаўніцтва праваслаўнага храму. На будынку ўжо ўстаноўлены залаты купал з крыжам. У гандлёвым цэнтры праваслаўны алтар. Проста ўнутры. 2000 гадоў таму Ісус Христос выгнаў гандляроў з храма. Яму чамусьці здавалася, што камерцыя і Бог не могуць жыць пад адным дахам. Ну так, яму здавалася. Магчыма, ён не меў рацыі. Прынамсі, праваслаўныя і епархіяльныя ўлады узгаднілі размяшчэнне Дома Божага ў краме. І рука не задрыжала. Сумна атрымаўся выпуск. Закрытая мяжа, кантрабанда, дэпрэсіўная Афрыка замест устойлівай Еўропы, вёскі, што паміраюць, і царква ў гандлёвым цэнтры. З чаго радавацца? Такі час. Мяне падтрымлівае любоў да маіх блізкіх. Радасць ад таго, што я бачу, як ім, маленькім і вялікім, нешта ўдаецца. І любоў да маёй радзімы, да Беларусі. Я патрыёт, я ведаю, якой прыгожай, сучаснай, бяспечнай і паспяховай краінай яна можа быць. Яна, гэта іншая Беларусь, жыве ўнутры. І яна трымае і грэе. І мяне падтрымліваеце вы, паважаныя гледачы. У гэтым сезоне нас паболела. Прагляды стабільна трымаюцца вышэй за 30 000. Дзякуй вам за давер. Давайте будзем разам у гэты цёмны час. Колькі хопіць сіл. Пастаўце лайк і напішыце каментар да гэтага выдання, калі вы знаходзіцеся ў бяспецы. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кныровіч і ўбачымся праз тыдзень.